Мядзведзічы – маленькая вёска на паўднёвым захадзе Беларусі. Да бліжэйшага горада Ляхавіч прыкладна 7,5 міляў, 12 кіламетраў. Да Вільні больш за 125 міляў, 203 кіламетры, а да Флорыды звыш за 5300 міляў, 8638 кіламетраў па сушы і акіяне. Цяпер у Мядзведзічах жыве не больш за 100 чалавек. У нядзелю ў паабедзены час на вуліцах нікога няма. Але людзі жывуць у гэтых мясцінах з даўніх часоў. Першая, вядомая нам, пісьмовая згадка пра Мядзведзічы адносіцца да 1483 года. Які гэта быў час? Гэтая мясцовасць была часткай Вялікага княства Літоўскага, вялікай і моцнай еўрапейскай дзяржавы. Многія жыхары княства яшчэ памяталі аповеды сваіх дзядоў пра паганскіх жрацоў, крывайтысаў. Але хрысціянства, як усходняга, так і каталіцкага абрадаў, ужо стала галоўнай рэлігіяй у княстве. На месцы разбуранага паганскага храма ў Вільні быў пабудаваны кафедральны сабор. У сэрцы каталіцкага свету, Сікстынскай капэле ў Рыме, у 1483 годзе была праведзеная першая імша, але фрэсак Мікеланджэла ў ёй яшчэ не было. У тым жа 1483 годзе нарадзіліся Рафаэль Санці, італьянскі жывапісец высокага адраджэння, і Мартін Лютэр, ініцыятар рэфармацыі, якая назаўжды змяніла хрысціянскі свет. У гэты ж час імператар і палкаводзец Авіцотль паспяхова пашыраў межы ацтэкскай імперыі, Цэнтральная Амерыка, на поўдзень і ўсход. Але еўрапейцы пра гэта не ведалі. Да адкрыцця Амерыкі Калумбам заставалася яшчэ 9 гадоў. Сталіцай Вялікага княства Літоўскага быў горад Вільня, а Мядзведзічы былі ўласнасцю віленскіх біскупаў. У 1483 годзе віленскі біскуп Андрэй Гасковіч заснаваў каталіцкую парафію ў Мядзведзічах. Тады быў пабудаваны і першы касцёл у гэтым мястэчку. Як выглядаў першы касцёл у Мядзведзічах, мы не ведаем. У 1521 годзе, падчас нападу крымскіх татараў, мястэчка і касцёл былі разбураныя. У сярэдзіне 16 стагоддзя быў пабудаваны драўляны касцёл, які дзейнічаў да 1886 года. Улады царскай Расіі, якая захапіла гэтыя землі ў 1793 годзе, ліквідавалі парафію і зачынілі касцёл. Толькі праз 20 гадоў мясцовыя жыхары здолелі атрымаць ад уладаў дазвол на аднаўленне службаў у касцёле. Стан драўлянага будынка быў такім дрэнным, што яго нельга было выкарыстоўваць. Таму вырашылі разабраць старажытны драўляны касцёл і пабудаваць на ягоным месцы новы, мураваны. У 1908 годзе у вёсцы быў пабудаваны новы цагляны касцёл святых Пятра і Паўла па праекце вядомага архітэктара Стэфана Шылера 1857-1933. Гэта трохнефавая базіліка, цэнтральны неф якой завершаны пяціграннай алтарнай часткай. Галоўны фасад храма мае ступенчатую кампазіцыю з плястычнымі па малюнку валютамі. Будынак завяршае двух'ярусная вежа з высокім гранёным шатром. У 1918 годзе малады дыякан Пётр Татарыновіч пачаў весці набажэнствы ў касцёле на беларускай мове. Прыхаджане з вялікай цікавасцю слухалі пропаведзі. Пётр Татарыновіч актыўна ўдзельнічаў у беларускім нацыянальна-рэлігійным руху. Ён заснаваў і выдаваў беларускі каталіцкі часопіс «Зніч». У 1950 годзе ён арганізаваў беларускую службу радыё Ватыкана, пераклаў на беларускую мову і выдаў большую частку новага запавету. Пры Петрапаўлаўскім храме за савецкім часам дзейнічала падпольная каталіцкая семінарыя. Тады да святарства маладых людзей рыхтаваў мясцовы пробашч Вацлаў Пянткоўскі. Арган у касцёле святых Пятра і Паўла вырабіў віленскі майстар Пётр Вайцяховіч
у 1912 годзе. У яго 924 трубы, памер якіх вагаецца ад некалькіх сантыметраў да 5 метраў у вышыню. Ён займае 2 паверхі касцёла. У 2020 годзе арган быў адрэстаўраваны.